Першая кніга цароў, раздзел 13. Сын многіх гадоў быў Саул, калі пачаў цараваць. 2 гады цараваў над Ізраілем. І Саул выбраў сабе 3000 ізраільцаў, і 2000 былі з Саулам у Міхмасе і на гары Бетэль, а 1000 з Йонатанам у хабе Беньяміна. Астатні народ ён адпусціў кожнага ў палатку яго. І Йонатан пабіў дружыну філістынцаў, якая была ў габе. Пачулі аб гэтым філістынцы, а Саул абвясціў аб гэтым гукам трубы ва ўсёй зямлі, гаворачы: «Хай пачуюць гебраі». І ўвесь Ізраіль пачуў гэтую вестку. Пабіў Саул дружыну філістынцаў, і Ізраіль стаўся ненавісным для філістынцаў. І сабраўся народ пры Сауле ў Галгале. І філістынцы сабраліся, каб ваяваць супраць Ізраіля. 3000 калясніц і 3000 коннікаў, ды астатняга народу мноства, як пяску на беразе мора. І выйшаўшы, сталі яны лагерам у Міхмасе на ўсход ад Бет-Авена. Калі гэта заўважылі ваяры ізраільскія, што яны знаходзяцца на вузкім месцы, бо народ быў вымачаны, пахаваліся ў пячорах і шчылінах, таксама ў скалах і ў гротах, і на вадаёмах, а некаторыя гебраі пераправіліся праз Ярдан у зямлю Гада і ў Галаад. І калі Саул быў яшчэ ў Галгале, увесь народ, які быў пры ім, быў надта напалоханы. І 7 дзён чакаў ён адпаведна загаду Самуэля. І Самуэль не прыходзіў у Галгал. І народ стаў адыходзіць ад яго. Такім чынам сказаў Саул: «Прынясіце мне ахвяру цэласпалення і ахвяру прымірэння». І склаў ён ахвяру цэласпалення. І калі скончыў складаць ахвяру цэласпалення, вось прыбыў Самуэль. І выйшаў Саул яму насустрач, каб яго прывітаць. І Самуэль сказаў яму: «Што ты зрабіў?» Саул адказаў: «Я вось бачыў, што народ адыходзіць ад мяне, а ты не прыйшоў у вызначаны час. А філістынцы сабраліся ў Міхмасе. Я сказаў: філістынцы цяпер нападуць на мяне ў Галгале, і я не здабыў ласкі ў Господа. Змушаны неабходнасцю, склаў я ахвяру цэласпалення». І сказаў Самуэль Саулу: «Неразумна ты зрабіў. О, каб ты захоўваў прыказанні Господа Бога твайго, якія ён табе даў. Напэўна, цяпер замацаваў бы Господ цараванне тваё над Ізраілем навекі. Але цяпер цараванне тваё доўга не патрывае. Господ знайшоў сабе чалавека паводле сэрца свайго і паставіць яго Господ кіраўніком над народам сваім, бо ты не выканаў таго, што загадаў табе Господ». І Самуэль устаў і пайшоў з Галгала і падаўся дарогай сваёй. І народ, што застаўся, пайшоў за Саулам супраць ваяроў і прыйшоў з Галгала ў габу Беньяміна. Саул палічыў народ, што прыйшоў з ім, і налічыў каля 600 чалавек. І Саул, і сын яго Йонатан, і народ, які пры іх знаходзіўся, сядзелі ў габе Беньяміна. А філістынцы размяшчаліся ў Міхмасе. З лагера філістынцаў выйшлі 3 кліны для рабунку. Адзін клін накіраваўся на дарогу ў Офру, у зямлю Суал, а другі клін накіраваўся на дарогу ў Бетарон, а трэці пайшоў дарогою да мяжы, што ідзе ад даліны Себаім да пустыні. А ва ўсёй зямлі ізраільскай не было тады аніводнага каваля, бо філістынцы баяліся, каб гебраі не зрабілі часам меча або дзіды. Дык сыходзіліся ўсе ізраільцы да філістынцаў, каб кожны завастрыў сашнік свой і матыку, і сякеру, і серп. А цана вастрэння была: за сашнікі і матыкі 2 часткі сікля, і 3 частку сікля за вастрэнне сякер і за выпраўленне калоў. І калі прыйшоў у Міхмасе час вайны, не знайшлося ані меча, ані дзіды ў руцэ ўсяго народа, які быў Саулам і Йонатанам, за выключэннем Саула і яго сына Йонатана. Варта ж філістынская пайшла да перахода каля Міхмаса.